Лыжка дзёгцю ад уладаў на пачатак лета. Усё падаражэе. Падымаюць цэны на электраэнергію і ваду. Што яшчэ нам рыхтуюць улады, распавяду ў навінах з будучыні. З вамі Вольга Старасціна. Гэта ў год жанчыны. Лукашенко змусіў віцэ-прэм'ерку стаць перад ім на калені. А ўсё праз тое, што калегі-прэзідэнты прынізілі яго самога. Лукашенко переезжая. Сегодня надо сделать новый шаг и определиться, что и где мы будем строить. Резиденция у Чернобыльской зоне. Здесь жить безопасно. Пациент номер 1 онкологии не боится. С лекарствами полный бардак. У Беларуси есть препарат от раку. А почему умирают? Гэта моцна б'е па здароўі састарэлага Лукашэнкі. Нішто ён не пераносіць так цяжка, як гэта. Але гераічна робіць тое, што больш за ўсё не любіць. Дык дзеля чаго ён ахвяруе самым дарагім, што ў яго ёсць. Рад видеть вас. Вам желаю здоровья после этой трудной недели прошедшей. Я-то знаю, что это такое. Такое цяжкае, што б'е па здароўі калег-дыктатараў, гэта пералёты. Але палітычныя доўгажыхары ўсё ж паляцелі ў Казахстан дзеля важнай справы, каб паразмаўляць пра будучыню. Такая прыгажуня чакала Лукашэнку на лётнішчы ў Астане, але нават яна не здолела ўзняць яму настрой пасля пералёту. Змрочны ён ледзь цягнуў ногі, каб сустрэцца з калегамі, і на сямейным фота вы не пабачыце ягонай усмешкі. А пасля яшчэ выпрабаванні, шматгадзіннае сядзенне з працягнутаю нагою. Дык дзеля чаго гэткія пакуты, каб адказаць на найважнейшае пытанне. Товарищ, всех нас интересует вопрос, есть ли жизнь на Марсе? Найважнейшае пытанне сучаснасці, на думку Лукашэнкі, гучыць так. Что ж такое искусственный интеллект? Ён лепш за ўсіх ведае пра штучны інтэлект, бо яны аднаго пакалення, аднагодкі, можна сказаць. Понятие искусственный интеллект уже более 70 лет. То есть это не нововведение сегодняшнего дня. У адрозненне ад правадыра штучны інтэлект развіваецца, ён усё больш запатрабаваны людзьмі. Стопудово убежден, что этот искусственный интеллект не на голом месте создан. Лукашенко не хоча трапіць на сметнік гісторыі, хоча быць патрэбным, таму як мог даказваў, што штучны інтэлект – гэта драбяза ў параўнанні з ягоным. Искусственный интеллект не заменит человека. Каб паказаць Лукашэнку адваротнае, яго разам з калегамі прывялі ў міжнародны цэнтр штучнага інтэлекту Алем AI. Пакуль усе прэзідэнты уважліва слухалі, Лукашенка нудзіўся, як непрыкаяны бадзяўся за іхнымі плячыма, не хаваў сваіх пакутаў. І нават пазней, на звыклым для яго паседжанні, ён быў не ў сабе. Галава трэслася больш, чым звычайна. То бровы цёр, то вусы. Паперкі і рэчы перакладаў. Акуляры надзяваў і здымаў. Віцэ-прэм'ер Наталя Пяткевіч на каленях ля яго стаяла, правадыра супакойвала. А калі яму слова далі, на калегаў наехаў, сказаў, што слаба інтэгруецца. Надо сделать так, чтобы наши народы почувствовали, что у нас есть союз. Заклікаў дзейнічаць. Нам надо сделать в ближайшее время решительный шаг в рамках Евразийского экономического союза. Але ніхто яго слухаць не хацеў. Гаспадар імпрэза Такаеў загадаў падчас выступу Лукашэнкі гарбаткай гасцей пачаставаць. Афіцыянты замітусіліся. От такой главной страны в наших союзах от России потребуются очень серьезные шаги, а может быть и уступки определенные. Пуцін падчас усёй прамовы беларускага калегі са сваім памочнікам размаўляў. Нават Уладзімір Уладзімірович Маяковскі Лукашэнку не дапамог звярнуць на сябе ўвагу Уладзіміра Уладзіміровича Пуціна. Не сделаем, превратимся в прозаседавшихся, как Маяковский говорил, и будем заниматься обычной говорильней. Нават калегі ўжо не ўспрымаюць Лукашэнку. Як думаеце, колькі ён яшчэ будзе нас ганьбіць на ўвесь свет? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды пастаўце нам, калі ласка, лайк. Не гаварыльня Лукашэнкі, а штучны інтэлект ды беларускія навукоўцы вырашаюць адну з самых значных праблемаў. У нашай краіне расце колькасць анкалагічна хворых. Штогод выяўляюць 50 000 новых анказахворванняў. Але з'яўляюцца і новыя прэпараты, што даюць надзею.
Я очень прошу вас разобраться и еще обратить внимание на работу врачей Гомельского онкодиспансера, которые в моем случае просто-напросто упустили время. А в Жлобинском ЦРБ проморгали и не заметили опухоль 4,5 см. Важным у дыягностыцы становіцца штучны інтэлект, які выкарыстоўваюць для аналізу мамаграмаў, КТ, МРТ і рэнтгену. Ён можа хутчэй і лепш за лекара заўважыць падазроныя змены. Почему при регулярном посещении поликлиники не заметили? И тут сразу третья стадия. Штучны інтэлект не замест лекараў, а інструмент для дапамогі ім. Але для гэтага трэба разумець значэнне AI і інвеставаць у яго развіццё. С лекарствами полный бардак. Бардак выяўляецца падчас праверак. Зазвычай жа ў медыях пішуць пра прарывы ў медыцыне. Днямі паведамілі пра чарговы. Беларускія навукоўцы вынайшлі новыя лекі ад раку лёгкіх. Мы возлагаем огромные надежды на этот препарат. У Акадэміі навук кажуць, што аналагаў у свеце няма. Калі лекі трапяць у шпіталі і ці трапяць увогуле, невядома, бо прэпарат яшчэ мае прайсці клінічныя выпрабаванні. 3 гады таму беларусам абяцалі выпусціць вакцыну ад раку Еленаген, эфектыўную ў лекаванні ў жанчын раку яечнікаў. Яе таксама называлі унікальнай беларускай распрацоўкай. Але высветлілася, што яна насамрэч амерыканская. Это разработка великого американского молекулярного биолога Александра Шнейдера. Замест выпуску эфектыўнага прэпарату праз год увогуле прыпынілі выпрабаванні Еленагену. Аказалася, што без заходніх партнёраў Беларусь і Расія не ў стане вырабляць такія складаныя лекі. Обычный бинт. Так покажется стороннему наблюдателю. Но на самом деле... Гэта адна з найбольш паспяховых беларускіх распрацовак. Цисплацел, які выкарыстоўваюць хірургі. Предназначена она для локальной химиотерапии злокачественных опухолей головного мозга, шеи, полости рта, языка, носа. Ёсць яшчэ і Темадэкс – гідрагель для лекавання раку галаўнога мозга. Планавалася стварыць беларуска-расійскае прадпрыемства, каб яго выпускаць. Але расійцы партнёры ненадзейны. Прэпарат надалей выпускаецца пры БДУ. Затое напрыканцы 24 года ў Беларусі запусцілі ўласнае прадпрыемства, якое вырабляе супрацьанкалагічныя лекі. Аднак беларусы часта не давяраюцца айчынным прэпаратам, перадусім так званым дженерикам. Общество не понимает, что разработка оригинального препарата – это 20-30 лет исследований и миллионы долларов. Сложновато на территории Республики Беларусь это все организовать. Цяпер усё можа быць і хутчэй, і танней дзякуючы выкарыстанню штучнага інтэлекту, які ў стане прааналізаваць мільёны малекул, знайсці слабыя месцы пухлінаў, прапанаваць камбінацыі лекаў і дапамагчы медыкам зразумець, каму якое лекаванне можа падысці. Адзінае, чаго не можа зрабіць штучны інтэлект, пераканаць Лукашэнку ў сваёй значнасці. У яго няма шансаў перад чалавекам, які не карыстаюцца ні камп'ютарам, ні смартфонам. Президенты сидят, тычат в эти айфоны и прочее. Я этим не занимаюсь. Праз ягонае цемрашальства ўся краіна адстае ад цывілізаванага свету. Напрыклад, на выставе «Ахова здароўя Беларусі 2026» нам показалі замежнае абсталяванне з Вялікай Брытаніі, Фінляндыі, Китаю. От онкологии умирает. Каждый 5-й, или я ошибаюсь? А почему умирают? Потому что вы вовремя диагностику не осуществили. А як вы думаеце, што ўплывае на рост онказахворванняў і што трэба змяніць у сістэме аховы здароўя? Пішыце вашы меркаванні, калі гэта для вас бяспечна, пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды ў акаунтах навінаў з будучыні ў інстаграме ды тыктоку. У Беларусі прыдумалі такое, да чаго не дайшлі сваім розумам ні ў Японіі, ні ў ЗША, ні ў Кітаі. Ім варта павучыцца ў беларускага прэм'ер-міністра. Дастаткова ўзяць асадку, падпісаць пастанову і ўсё. На забруджаных радыенуклідамі тэрыторыях можна вырошчваць хлеб. Александр Турчин падпісаў пастанову, паводле якой 1300 гектараў з 10 раёнаў, забруджаных пасля чарнобыльскай аварыі ізатопамі йоду, цэзію, стронцыю, плутонію, цяпер перадаюцца пад сельгасгаспадарчае выкарыстанне. Гэта не ўпершыню. Кожныя 5 гадоў зону радыяцыйнага забруджання Беларусі такім чынам скарачаюць. На пачатку яна складала 23% тэрыторыі краіны. Вот на сегодняшний момент где-то около 13% территории остаются загрязненной. Проживает на этих территориях порядка 900 тысяч человек. Скажаце правільна, бо радыяцыя змяншаецца. Такія элементы, як цэзій і стронцый, дасягнулі перыяду свайго паўраспаду. Але яны насамрэч нікуды не зніклі цалкам і працягваюць заставацца ў беларускай зямлі. Хоць нас спрабуюць пераканаць у адваротным і нават накіравалі на забруджаныя тэрыторыі цэлы прапагандысцкі дэсант. Здесь чистота просто. Здесь убираются, здесь поля, здесь
Люди хорошие здесь. Адно толькі Гомельшчына, якая найбольш пацярпела ад аварыі на ЧАЭС, лідар у нашай краіне па анкалогіі. Улады гэта выдатна ведаюць. Але чаму тады скарачаюць колькасць забруджаных тэрыторыяў? Няўжо толькі каб павялічыць плошчы для вырошчвання сельгаспрадукцыі? Государством делается все необходимое, чтобы на этих землях получалась чистая продукция. Не толькі для гэтага, а яшчэ каб сэканоміць на людзях, якія тут пражываюць, і на медыцыне. Посмотрите, в каком красивом городе мы живем. И за все это вам огромная благодарность. На загад Лукашэнкі у пацярпелых ад аварыі на ЧАЭС паступова адабралі ільготы. Здесь жить безопасно. Люди в этом убедились. Сегодня надо сделать новый шаг и определиться, что и где мы будем строить. Пры гэтым ніводная са сваіх 20 рэзідэнцаў ён у гэтай зоне не пабудаваў і ніводнага са сваіх 7 унукаў сюды па размеркаванні не адправіў. А мог бы паказаць прыклад. Як вы мяркуеце, ці ўчыніць Лукашенко другі Чарнобыль? Ці здзейсніць свае пагрозы і нанясе ўдар па ядравых аб'ектах Украіны дзеля сваёй улады? Ці гэта ўсё ж пустыя словы? Пішыце ў каментарах. Унукі Лукашэнкі хто ў Маскве, хто ў Беларусі уладкаваліся на цёпленькіх месцах. Але да дзядулі за дзяржаўны кошт прыязджаюць. Такія магчымасці ёсць не ва ўсіх. Часта людзі сталага веку застаюцца адны. Імі апякуюцца сацыяльныя работнікі і валанцёры, але кадраў не стае. Выйсце прыдумалі ў Ганконгу. Там з'явілася незвычайная валанцёрская каманда. У яе ўвайшлі не толькі людзі, але і роботы. Іх прадставілі на адмысловай цырымоніі Ганконгскай асацыяцыі робатаў-валанцёраў. Роба-сабака ў святочным касцюме для традыцыйнага танца льва выглядае вельмі радасна. І гэта, натуральна, радуе пажылых людзей. Робататэхніка паступова выходзіць за межы заводаў, складоў і выставаў. Робаты не толькі носяць грузы або збіраюць дэталі, але і спрабуюць працаваць там, дзе важныя эмоцыі, увага і кантакт з чалавекам. Вядома, андроід ці роба-сабака не заменіць сям'і, сяброў і сапраўднага чалавечага цяпла. Але калі дзякуючы ім пажылы чалавек усміхнецца і адчуе сябе менш самотным, то гэтая тэхналогія апраўдала сябе. Я думаю, гэта не выпадковасць. На наступным тыдні ў аўторак міжнародны дзень сяброў, у сераду дзень марозіва, а ў чацвер дзень гульні. Хаця лета само па сабе гэта ўжо велізарная нагода для радасці. З вами была Вольга Старасціна. Да сустрэчы ў нясумнай будучыні.